Дзень добры, славельможнае панства! Вёска Шылавічы. А знаходзіцца гэтая вёска ў Ваўкавыскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Што да назовы Шылавіч, пажаны панства, то ў мясцовых жыхароў ёсць свая легенда пра паходжанне назовы гэтай вёскі. А тут недалёка ёсць вёска Мсцібава. Дык вось калісьці Мсцібава, гэта было такое вялізнае паселішча з добра ўмацаваным замкам. Гэта быў цэнтр маёнтка. Ну і вось Шылавічы ўваходзілі ў склад маёнтка Мсцібаўскага. І ад Мсцібава сюды ішла дарога. І дарога каля Мсцібава была шырокая, а чым далей яна звужалася, і прыходзячы сюды, вось, яна рабілася вузенькая, як сцежачка. Ну, была нападобе шыла. І таму народ вось эту дарогу і празваў Шылам. А паселішча, дзе сканчалася гэтая дарога, назвалі Шылавічамі. Ну дык што? Хадземце знаёміцца з гэтай вёскай Шылавічы. Наперад! А што, калі ідуць дажджы? І тут, і там, вакол вода. Вокны, зламаць дзверы, прабіць сцены, сарваць дахі. У напрамку адваротным, у кірунку супрацьлеглым. Проста можна намаляваць уласны востраў і напісаць «Мая прастора». Толькі мая прастора, марна пераляцець свет. А што, калі ідуць дажджы? Куды не глянь, паўсюль вода. Сотні метраў пад зямлёю, без святла ў катакомбах. Рух за рухам дацягнуцца, каб застацца, каб пачулі. Да рэчы, пажанае панства, хочу вам сказаць, што вось гэта легенда пра паходжанне назову вёска Шылавічы вельмі праўдзівая. Справа ў тым, што Шылавічы ўпершыню згадваюцца ў летапісах у 1492 годзе, і менавіта ў сувязі з Мсцібава. Справа ў тым, што Станіслав Кізгайла Мсцібаўскаму касцёлу падараваў вельмі шмат зямель тут навакольных. І вось сярод гэтых зямель была і вёска гэтая Шылавічы. Так што гэтай вёсы, пажанае панства, ўжо даўно мінула за 500 гадоў. Ну, а крышачку пазней Шылавічы пераходзяць да шляхціча Пятра Крупскага, пажанае панства. І тут ужо пачынае уладарыцца сваёю сям'ёю шляхціч Пятро Крупскі. Хто такі быў гэты шляхціч Пятро Крупскі, пажанае панства, мне невядома асабіста. Ну, я ведаю, што ў яго было 5 дзетак. І вось 3 з гэтых дзетак, значыцца, Ганна, Соф'я, Каміла у 1511 годзе вось тут, у гэтай вёсцы Шылавічы, будуюць першы драўляны касцёл шылавіцкі. І той касцёл яны асвяцілі пад тытулам Найсвяцейшай Троіцы. Але вось, пажанае панства, касцёл той збудаваны сёстрамі Крупскімі прастаяў нядоўга, усяго толькі 30 гадкоў. Справа ў тым, што ў 1541 годзе тут была вельмі моцная навальніца, і ў касцёл патрапіла маланка, і той касцёл згарэў.
На той час, калі згарэў касцёл у 1541 годзе, Шылавічамі кіравала адна з сясцёр Крупскіх, Ганна Крупская. Ну, правда, тады яна ўжо пісалася Радагожская, бо тады яна была ў шлюбе з Фларыянам Радагожскім. Ну і вось Ганна Крупская, Радагожская, доўга не думаючы, як згарэў касцёл, яна на тым жа месцы будуе новы драўляны касцёл і таксама яго асвечваюць пад тытулам Найсвяцейшай Троіцы. Але і той касцёл прастаяў нядоўга, ён таксама згарэў. І вось ужо трэці раз на тым жа месцы ў Шылавічах пачынаюць будаваць новы касцёл. І нягледзячы на пажары, ізноў жа драўляны. Ну, гэты касцёл пачалі будаваць ужо новыя гаспадары Шылавіч. Гэта былі Мікалай і Барбара Вольскія. Ну і вось шляхцічы Вольскія новы касцёл пачалі будаваць у 1600 годзе. Но перад гэтым, конечно, памаліўшыся пану Богу, каб берог ад пажараў, каб не гнявіўся на люд грэшны. Ну і той касцёл, што збудавалі паны Вольскія, прастаяў больш за 300 гадоў тут у Шылавічах, уяўляеце? І ён быў такі вось моцна пашкоджаны падчас Першай сусветнай вайны. І ў 1926 годзе гэты касцёл разабралі. І ён захаваўся толькі на фотаздымках. Вось так ён выглядаў. Касцёл той драўляны, паважанае панства, стаяў якраз вось тут, на гэтым самым месцы. І вось калі той драўляны старажытны касцёл разбіралі, то тут вось у сутарэннях касцёла былі знойдзены труны з прахам паўстанцаў 1863 года. Іх тут пахавалі ў тайне ад царскіх улад. І вось гэтыя труны засыпалі пяском, нічога не кранулі. Ну і добра было б, каб гэта месца тут выявіць вось і паставіць помнік героям 1863 года, тым хлопцам, што ўзяліся за зброю і пайшлі паміраць за вызваленне сваёй бацькаўшчыны. Вакол касцёла тут была агароджа цагляная. Ну і вось тут гэта ўсё былі могілкі колісь. Тут хавалі заможных прыхажан, тут хавалі ксяндзоў, тут былі шляхецкія радавыя пахаванні. Вось гэта тут у гэтым месцы было шляхецкае радавое пахаванне ельскіх. Яны жылі тут недалёка ў Косіна. Дарэчы, вось падчас нацыянальна-вызваленчага паўстання 1863 года Ян Адамавіч Ельскі, вось з Косіна, якому было такі 18 гадоў тады, стаў пад сцягі Кастуся Каліноўскага. І пасля паразы ён быў арыштаваны і асуджаны на 15 гадоў катаргі. Але вось па дарозе ў Сібір Ян Адамавіч Ельскі змог уцячы. І ён хаваўся на Галічыне, вось жыў ва ўкраіне пазней. А вось тут было пахаванне яго родных ельскіх. Ну, з таго пахавання захавалася толькі адна магіла Юзефы Ельскай, а шмат пліт было ўмуравана ў касцельную сцяну цагляную, але за саветамі гэтая сцяна была знішчана разам з усімі плітамі. Тут засталося па сённяшні дзень такі некалькі вось такіх старажытных пахаванняў. Калі пад касцёлам старажытным знайшлі труны з паўстанцамі, то тады ксяндзом быў Зянкевіч. І ксёндз Зянкевіч прапанаваў, каб вось паўстанцаў перапахавалі тут, на гэтых вясковых могілках у Шылавічах. Ну, але вось касцёльныя ўлады чамусьці тады гэта не зрабілі. Но я вам скажу, што вёска гэта Шылавіч вельмі старажытная, і больш за 500 гадоў. Ну і могілкі, канешне, таксама старажытныя.
На гэтых могілках вясковых хавалі і сялян, і шляхту. Тут яшчэ захаваліся вось магілы шляхцічаў, Деспадзяновічаў, Несцяровічаў. Яны жылі ў маёнтку Бягені. Ну, а яшчэ тут калісьці стаяла на могілках капліца. Ну, але яна за саветамі была знішчана. Ад шляхтычаў вольскіх, што збудавалі тут драўляны касцёл, Шылавічы пераходзяць да шляхтычаў весялоўскіх. І тут пачынае кіраваць, а магчыма, не аднойчы бываў тут вось у касцёле на імшы, маршалак вялікі літоўскі Крыштаф Весялоўскі. Гістарычная даведка. Весялоўскі Крыштаф. Год нараджэння невядомы. Памёр 19 красавіка 1637 года. Дзяржаўны дзеяч Вялікага княства Літоўска. Паходзіў з шляхецкага роду Весялоўскіх, герба агеньчык. Сын маршалка Вялікага Літоўскага Пятра Весялоўскага і Соф'і з роду Любамірскіх. Займаў шэраг дзяржаўных пасад. Цівун Віленскі, гараднічы Гарадзенскі, ляснічы Наваградскі. Неаднаразова абіраўся паслом на соймы. Удзельнічаў у войнах з Масковіяй, Швецыяй і Асманскай імперіяй. Браў удзел у выправе на Швецыю ў 1598 годзе, падчас якой ягоны карабель пацярпеў крушэнне. Прыхільнік Жыгімонта Вазы. Сойм 1620 года Крыштафа Весялоўска прызначыў на пасаду камісара для размежавання Падляска і Берасцейска ваяводстваў. Фундаваў касцёлы ў Дамброве, Хадарове, Квасаве, Завадах, Луннай, кляштар брыгітак у Гародні і шпіталь для жаўнераў у Тыкоціне, які ў 1633 годзе перадаў удар Рэчы Паспалітай. Крыштаф Весялоўскі, пажана панства, ён быў у шлюбе з Александрай Сабескай, сваячкай вось караля Яна Сабескага. Дзяцей у іх не было, ну і таму Крыштаф вось Весялоўскі усе грошы свае ўкладаў у будаўніцтва касцёлаў і кляштараў. Крыштаф Весялоўскі збудаваў касцёл брыгітак у Гародні і вось гэтую вёску Шылавічы падараваў ім. І вось сюды, ў гэту вёску Шылавічы, прыехалі манахіні-брыгіткі, тут пачалі жыць. Тут, значыць, збудавалі школу, дзе дзетак вучылі вось, чытаць, пісаць. Ну, шмат такіх добрых спраў зрабілі тут у Шылавічах манахіні-брыгіткі. Тут яны жылі до 1843 года. Ну, а там уже пайшлі новыя парадкі. Ну, справа ў тым, што Вялікае княства Літоўскае ўжо было знішчана, Рэч Паспалітая была ўся падзелена, а новыя ўлады пачалі тут уводзіць свае новыя парадкі, манахінь брыгітак адсюль папрасілі, ну і вось гэтая вёска Шылавічы стала дзяржаўнай уласнасцю. Касцёл у Шылавічах, ён існаваў з пачатку 16 стагоддзя, а тут у асноўным жылі каталікі, парафія шылавіцкая была вельмі вялікая. Ну і касцёл вось той драўляненькі ўсіх людзей тут умясціць не мог. Мясцовыя жыхары вось парафія шылавіцкая пачалі думаць пра будаўніцтва тут новага касцёла. А тут вось якраз і выпадак падвярнуўся. А справа, паважанае панства, вось у чым. Для горада, ну от не ведаць для якога, быў распрацаваны праект касцёла. Вось, ну і гэты праект касцёла чымсьці не спадабаўся гарадскім уладам, не ведаю чым. Яны адмовіліся ад яго, і пра гэта ўсё даведаўся вось шылавічскі ксёндз Казімір Станіёніс. І ён, параючы з парафіяй, прапанаваў гарадскім уладам выкупіць у іх гэты праект. І тыя згадзіліся і ўступілі нават яму ў кошце. І вось касцёл, які павінен быў будавацца ў цэнтры горада, пачалі будаваць вось тут, у цэнтры вёскі Шылавічы.
Касцёл тут у Шылавічах пачалі будаваць у 1907 годзе. Ну і вось кажу, што касцёл будавалі на грошы парафіян. Кожны парафіянін павінен быў даць на будаўніцтва 10 рублёў. Грошы немалыя, я вам скажу. Ну і заўважце, ніхто не адмовіў з людзей, таму што да прыходу бальшавікоў народ жыў заможна і грошай на такія вось дабрачынныя справы не шкадаваў. Будаваць касцёл пачалі адразу вось за драўляным старажытным касцёлам, які стаяў на гэтым месцы. І будавалі гэты новы касцёл 8 гадоў. Праўда, падчас Першай сусветнай вайны касцёл быў моцна пашкоджаны, ну, але каталікі ўсё аднавілі. Ну і гэты касцёл, вось ён у вышыню 65 метраў. Калі залезці наверх на вежу, на званіцу, то наваколле вось відаць аж на 20 кіламетраў вакол, значит, за Шылавіч. Ну і вось гэты касцёл, як і стары, асвяцілі пад тытулам Найсвяцейшай Троіцы. старого касцёла сюды папераносілі старажытныя абразы, скульптуры. Для гэтага касцёла быў зроблены вельмі прыгожы арган на 28 галасоў. І гэты касцёл дзейнічаў вось усе цяжкія гады Другой сусветнай вайны. Ну а пасля вайны ўжо гэты ваінствуючыя атэісты змаглі закрыць касцёл і ператварылі яго ў зернесховішча. І некалькі скульптур і абразоў тады адсюль было перавезена ў Мінскі музей.
Ад старога касцёла тут захаваліся некалькі лаў, вось, 2 спаведніцы, 2 стэлы, 1 алтар і крыж пана Езуса. Быў тут паважанае панства і панскі двор у Шылавічах вось тут, у гэтым месцы. Па інвентару на 1804 год тут стаяў, значыцца, дом, гон там крыты. Тут, значыцца, побач быў лямус, пагрэбы, сыраварня, млын стаяў, хлевы, стайня, вазоўня. Я вам скажу, што быў сад, кажуць, вялікі сад, быў вялізны, з 3 агародамі, а таксама парк з 3 сажалкамі. Ну і ўвесь двор гэты быў абсаджаны ліпамі. Перад другой сусветнай вайной, паважанае панства, вось тут на панскім двары гэтым стаяў палац вельмі прыгожы, двухпавярховы, з калонамі на цэнтральным уваходзе. Ну, гаспадарчыя будынкі былі. Ну, а пасля вайны ўжо сюды прыйшлі бальшавікі. Ну і бальшавікі вось тут на панскім двары гэтым зрабілі кароўнік, свінарнік. Ну, дарэчы, не часта так рабілі вось у замках старажытных, у палацах, вось знішчаючы так культуру народа і паказваючы вось так вось сваю бальшавіцкую культуру. Ну, сёння ўжо тут ні свінарнікаў, ні кароўнікаў, ні палаца, а калісь тут было прыгожа, і парк, і сад, всё было. У 1921 годзе была падпісана Рыжская мірная дамова. Ну і вось па гэтай дамове шылавічы патрапілі ў Рэспубліку Польшча. Гэта было Беластоцкае ваяводства, Ваўкавыскі павет, ну і шылавічы сталі цэнтрам гміны. Дарэчы, гміна шылавіцкая налічвала 5170 жыхароў. Ну і з тых часоў захаваўся будынак гміны, вось ён. Ну а на сённяшні дзень вось у гміне знаходзіцца бібліятэка і сельскі клуб. Тут сёння чытаюць кніжкі і, бывае, па вечарах танчаць.
rzucisz mnie, czy zawsze będziesz moją? Czy usta Twe pieszczotą mnie upoją? Czy chwile złe zasmucą duszę biedną? Wszystko mi jedno, wszystko mi jedno. Czy pąki róż rozkwitną w dzień radosny? Czy nigdy już nie będzie jasnej wiosny? Czy słońce wstanie, czy też gwiazdy już nie zbledną? Wszystko mi jedno, niech rządzi los. Калі пажана панства будзе вольная хвілінка, абавязкова завітайце ў гэтую цудоўную вёсачку Шылавічы, каб пабачыць тут усё самім на свае ўласныя вочы. Поспехаў вам, ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!